Сёння я да вас з дэтэктыўнай назвай. Ці скрыпачка, ці цымбалы. Эмігранты Ігнацый Яцкоўскі і Юльян Ляскоўскі прыдумваюць першага беларускага паэта. Калі хто памятае пачатак акадэмічнага школьнага курса новай беларускай літаратуры, памятаеце, што яго традыцыйна пачынаюць з Паўлюка Багрыма, крошынскага хлопчыка, які ўдзельнічаў у сялянскіх хваляваннях, у такім выступе супраць пана, быў адным з актыўных удзельнікаў на агульным сходзе, прачытаў верш і быў забраны ў салдаты, а потым нібыта вярнуўся. Дарэчы, гэта цалкам існая персона. Архівісты ведаюць і дату ягоных народзінаў, і як жыла сям'я, і наогул Багрымы гэта такія патомныя кавалі ў Крошыне. Існуе нават жырандоля прыгожая, якая нібыта зробленая Паўлюком Багрымам. То бок гэта сапраўды існы чалавек, які жыў там, дзе яго селіць акадэмічная навука. Адно, што вялікае пытанне, ці пісаў ён верш, з якога пачынаецца новая беларуская літаратура. Знакаміты гэты верш, цудоўны, безумоўна, «Зайграй, зайграй, хлопча малы», ці ў скрыпачку, ці ў цымбалы, а я заграю ў дуду, бо ў Крошыне жыць не буду. І шыкоўны фінал гэта верша, ён даволі даўгі, класічны наш, яго лёгка знайсці, што ў сеціве, што ў хрэстаматыях, з шыкоўным такім фіналам: «Ой, кажане, кажане, чаму ж не сеў ты на мяне, каб я большым не падрос, ды ад бацькавых калёс». З гэтага верша пачынаецца канон. Верш, і з гэтай персанажа пачынаецца канон. Безумоўна, гэта сялянскі хлопец. Мы бачым тут водгук гэтага канструктара, закладзенага філаматамі і філарэтамі. Безумоўна, ён ахвяра царскага рэжыму. Безумоўна, ён барацьбіт, які адпакутваў за сваю барацьбу. І, безумоўна, верш ягоны напісаны вось такой фальклорнай народнай традыцыі. Верш выкшталцона рамантычны, які рыфмуецца з усімі падобнымі вершамі суседніх літаратур, якія таксама абапіраліся на фальклор, абапіраліся на ідэальнае ўяўленне пра першаграмадства, на якім хочацца збудаваць нацыю. Вельмі цікава, што да гэтага верша ўсё 20-е стагоддзе так ці іначай звярталіся даследчыкі. Спачатку яны шукалі самога Багрыма, шмат што адшукалі, а потым паставілі пытанне, а ці мог сапраўды напісаць каваль, крошынскі каваль Паўлюк Багрым, ці мог сапраўды ён напісаць гэты верш, чаму ён адзін гэты верш, як так можа быць, што паэт такой лірычнай сілы, такіх магчымасцяў лірычных пакінуў па сабе выключна гэтую спадчыну. Тут жа зноў побач ёсць міф пра нейкія згубленыя вершы. Так, як мы кажам пра згубленыя архівы філаматаў, філарэтаў, гэтаксама зноў паўстае пытанне пра тыя вершы, якія Багрым напісаў, але яны да нас не дайшлі. Вось гэта заўсёды паўсюд існая наша існая няіснасць нейкай літаратуры, якая магла быць ці была. І ўрэшце рэшт філолог, даследчык Ігар Забруцкі раскруціў для нас гэты клубочак, гэтую дэтэктыўную гісторыю, у якой вельмі шмат добрых людзей удзельнічалі. Калі першы раз пабачылі людзі верш «Зайграй, зайграй, хлопча малы», якім чынам жа ён да нас дайшоў, дзе мы яго знаходзім упершыню? Упершыню мы яго чытаем у 1854 годзе у такой кніжцы «Аповесць з майго жыцця альбо літоўскія прыгоды», выдадзенай у Лондоне.
выдае Ігнацій Яцкоўскі, адвакат прысутных месцаў з Наваградчыны, удзельнічаў у паўстанні 1830-31 гадоў, быў вымушаны з'ехаць, адноўлены ягоны эмігранцкі шлях, ён таксама быў цяжкі праз некалькі краінаў, аднекуль яго там інтэрнавалі, недзе ён там асядаў, ну вось канкрэтна гэтую аповесць з майго часу ён выдаў у Лондане, а наступнае выданне выйшла ў Познані. Такім чынам 2 разы давялося гэтыя мемуары выдаваць. І вось канкрэтна ў гэтых мемуарах упершыню апублікаваны верш «Зайграй, зайграй, хлопча малы». І вось якраз распавядаецца гэтая драматычная гісторыя пра хлопчыка, што, праўда, Яцкоўскі называе яго Петрікам. І даты ўзрост хлопчыка не б'е з ўзростам вядомага нам каваля Паўлюка Багрыма. Але, ну, тут, як бы даследчыкі кажуць, ну, канешне, 54 год, а падзеі адбываюцца ў 28-м, Яцкоўскі паблытаў аперацыі памяці. Што цікава, што з вершам аперацыі памяці ў яго не атрымалася, і ён праз фактычна 30 год пасля таго, як пачуў верш Багрыма, ён яго аднавіў у мемуарах, не забыўся. За столькі год імя забыўся, верш не. Нарадзілася думка, што гэты верш Яцкоўскі змістыфікаваў, што ён яго вставіў у свае мемуары, каб аздобіць гэты расповед і каб даць зразумець чытачам, што таленты паэтычныя, яны былі на гэтых землях заўсёды, і таленты магутныя, таленты сапраўдныя. Але сам Яцкоўскі не пісаў вершаў. І давялося правесці такі сур'ёзны даследчыцкі пошук, хто ж мог для яго зрабіць гэты тэкст, хто мог дапамагчы яму прыдумаць гэтую гісторыю пра сялянскага самародка. І ў ягоным асяродку, якраз у Лондане, якраз у тыя самыя часы, знаходзіцца такі дзядзька Юльян Ляскоўскі, вельмі цікавы беларускі журналіст, публіцыст, актыўны такі чалавек, які шмат з кім перасякаўся, шмат у якіх такіх невялічкіх праектах удзельнічаў. Адным словам, ён такая заўважная фігура, Юльян Ляскоўскі. І акрамя ўсяго іншага, што ён зрабіў, ён выдаў паэтычны зборнік «Беларускі бандурыст». У тыя самыя гады «Беларускі бандурыст» вершы там прыводзяцца і польскамоўныя, і беларускамоўныя, ўсё гэта на лацінцы, і 2 беларускія вершы там ёсць, яны як бы пазначаны як фальклорныя, нібыта яны не Ляскоўскаму належаць, а запісаны ім там недзе, хаця насамрэч гэта ягоная творчасць. Ён стылізатар, так, ён стылізаваўся пад народны матыў, пад народную тэму, і 2 вершы такія выдаў. Стылізацыя — гэта не проста. Стылізацыя — гэта асаблівы такі талент, і асаблівыя цягліцы працуюць у паэтаў, калі яны гэта робяць. Гэта, канешне, сур'ёзная праца. І маючы такі досвед, Ляскоўскі, канешне, мог дапамагчы свайму знаёмцу зрабіць верш «Зайграй, зайграй, хлопча малы». Чаму наогул гэта ім спатрэбілася? Трэба разумець, што такое 1854 год і што можа быць у галаве людзей, якія спачуваюць беларушчыне, якія таксама шукаюць шляхоў да самаўсведамлення, якія знаходзяцца на той самай сцежцы, якую працірабілі калісьці Філаматы і Філарэты, якія шукаюць дарогі дадому, якія шукаюць на што абаперціся. Яны не гатовыя абапірацца на тыя нацыянальныя канструкты, якія паўстаюць у краінах іхнага вымушанага прытулку,
Яны шукаюць нейкага грунту пад нагамі, а яго няма. Пры гэтым у 1840 годзе украінцы ўжо маюць кабзар Шаўчэнкі. І Тарас Шаўчэнка, хлопчык, прыгонны, таленавіты мастак, таленавіты паэт, які з нетраў народных праз такую драматычную асабістую гісторыю прарываецца у мастацтва такого сур'ёзнага ўзроўню, і, значыцца, у нас ужо кабзар, і украінцы маюць сваё нацыянальнае, сваю цагліну, на якую можна стаць. Глядзім на ўсход, там ужо Пушкін. Там ужо Пушкін, які таксама, як і Філаматы і Філарэты, шукаў апірышча для сваёй нацыянальнай культуры, шукаў таксама ў фальклоры, шукаў таксама ў казках, у нейкіх такіх уяўных, такіх прыдуманых месцах. І вось мы, паміж імі, беларусы, ужо больш ці менш зразумела, што мы самі па сабе, але ў нас няма ні кабзара, ні Русланы і Людмілы, у нас няма на што стаць, так? Няма на якую спадчыну абаперціся. І як жа ж тут добра кладзецца сялянскі хлопчык, каваль, да, параўнаем з Шаўчэнкам мастаком. Хлопчык, які ўдзельнічае ў сялянскіх хваляваннях, хлопчык, які складае пранізлівы, такі выключна рамантычны верш, і за яго адпраўляецца ў салдаты. Канешне, гэта была такая свядомая спроба, і спроба ўдалая, бо мы ўсе купіліся на гэтую містыфікацыю, стварыць паэта, якога ў публічнай прасторы не было. І яны яго прыдумляюць у дзве рукі, змяшчаюць у кніжку мемуарную, пацвярджаюць нейкімі сапраўды існымі падзеямі, якія адбываліся, якія маюць пацверджанне дакументальнае. І вось мы ўжо сапраўды можам даказаць, што мы таксама маем права людзьмі звацца. У нас таксама ёсць свой паэт, у нас таксама ёсць бязмежнае багацце, якія, канешне ж, у такіх неспрыяльных умовах развіваюцца як могуць. І гэта яшчэ адзін крок у гэтым сюжэце, запачаткаваным Філаматамі і Філарэтамі. Гэта яшчэ адзін крок на дарозе да літаратуры, якая будзе арыентавацца найперш на сялян, найперш на ахвяр, найперш на людзей, якія знізу і якія церпяць. Прычым у гэтыя ж самыя гады ў нас быў зусім іншы шанс. У 1855 годзе ствараецца Тарас на Парнасе. І гэтыя два беларускія тэксты, я думаю, што Ляскоўскі прыкладна ў 50-х гадах і напісаў пад Паўлюка Багрыма «Зайграй, зайграй, хлопча малы», а ў горках Кастусь Вераніцын стварае знакамітага Тараса на Парнасе. І гэта зусім іншая танальнасць. Ці знаў, хто з вас браткі Тараса, што палясоўшчыкам служыў, на пуцявішчы ў Панаса, ён там ля лазні блізка жыў. І пайшло, да, пайшла вось гэтая шыкоўная народная паэма, таксама стылізаваная, таксама пад народную гутарку, але яна настолькі культуралагічна насычаная, яна настолькі абапіраецца на літаратуру, не на фальклор, а канкрэтна ўжо на такое мастацтва, так, там у нас столькі адсылак, столькі нейкіх пярэгукаў, столькі алюзій на літаратурнае ўжо мастацтва. Канешне, Тарас на Парнасе у якасці першага беларускага тэкста, у якасці першага беларускага аўтара, гэта была б зусім іншая гісторыя. Гэта быў бы гумар, гэта быў бы сарказм, гэта была б менавіта такая насычаная па-мастацку ўжо сур'ёзнай літаратурай паэма, калі б яна была пакладзена ў пачатак гэтага
расповедаў пра беларускую літаратуру. Але, па-першае, Вераніцын быў такім неахайным бацькам, ён за тэкстам сваім не сачыў, тэкст гэты распаўсюджваўся ў спісах, неяк блукаў, і потым у яго была такая вельмі драматычна, у яго быў лёс. Яго, канешне, ведалі беларусы, яго ведалі культурнікі. У 20-тыя гады рукапіс з аўтарскай пазнакай знайшоў Михайло Петухович. Ён хваліўся ўсім знойдзеным гэтым рукапісам, абяцаў апрылюдніць нарэшце імя аўтара, але гэты рукапіс разам з імем аўтара і разам з нейкім даробкам Петуховича у 30-тыя гады быў знішчаны у НКВД. І гэтая загадка зноў на дзясяткі год як бы спыніла шэсце Тараса на Парнасе ў канон, і наяўнасць Тараса на Парнасе ў такім сур'ёзным акадэмічным каноне. А Паўлюк Багрым застаўся. І гэта таксама вельмі цікавы паварот сюжэта, што вясёлая, гумарыстычная, саркастычная паэма, яна апынулася на ўзбочыне гэтага сюжэту, і яна ўтварае такі бакавую ветку гэтай гутаркі пра Беларусь, а верш Паўлюка Багрыма змістыфікаваны людзьмі, якія па сваім жаданні прыдумалі гэты сюжэт. Ён застаўся, і ён стаў часткай асноўнай сюжэтнай лініі. Дарэчы, гэта не першая і не адзіная і не апошняя містыфікацыя ў гісторыі сусветнай літаратуры. Шмат хто з літаратараў, шмат хто наогул вось як бы з аўтараў такіх нацыянальных праектаў карысталіся такой методай. Прыкладам, партугальская літаратура, якая таксама зазнала вельмі шмат такіх цяжкасцяў на сваім шляху і таксама змагалася з імперскімі ўплывамі і сама перажывала такое імперства ўнутры сабе. Але на пачатку 20-го стагоддзя гэта была не надта моцная літаратура. Пасля Камоэнса, ось як мы пасля Скарыны, нейкі такі перыяд з пытаннямі да творцаў. Дык вось Фернандо Песоа, журналіст партугальскі, ён у адчуванні, што няма на чым стаць, няма на што абаперціся ў нацыянальнай літаратуры, і карыстаючыся тым, што ён працуе ў газеце і можа нейкім чынам удзельнічаць у стварэнні чацвёртай паласы, дзе звычайна розныя там культурныя дробязі. Ён прыдумвае некалькі паэтаў. У кожнага з іх ёсць сваё імя, свая біяграфія, свае літаратурныя нейкія прыярытэты. Нехта піша ў асноўным на антычную тэматыку, нехта пра каханне, нехта грамадзянскую лірыку. І ён пачынае пад гэтымі псеўданімамі іх друкаваць. Такім чынам ствараецца ўражанне, што ў партугальскай літаратуры не адзін паэт, а некалькі, яшчэ і розныя, яшчэ і розных жанраў, рознай стылістыкі. Потым яны пачалі адзін з адным дыскутаваць на старонках газеты, потым яны пачалі спрачацца, і такія жорсткія спрэчкі, потым і паміраць, і на іх сталі з'яўляцца некралогіі. Такім чынам вось гэтае жыццё у партугальскай літаратуры яно выбухнула і бурліла. А рабіў гэта ўсё адзін Фернандо Песоа. Зборнічак ягоных вершаў можна пачытаць і па-беларуску ў перакладзе Ганны Янкуты. І беларусы, не толькі Яцкоўскі з Ляскоўскім, прыдумвалі сюжэт, прыдумвалі паэта са сваёй гісторыі. Змітро Жылуновіч, калі выдаваў сваю дзянніцу ў Пецярбурзе, беларускую газету такога ўжо нацыянальна-вызвольнага кшталту, ён быў фактычна адзін, але падпісваўся больш, чым за дзясятак псеўданімаў, каб было адчуванне, што ў Пецярбурзе вялікая колькасць беларускіх журналістаў, і все яны працуюць і бясконца друкуюцца. А так, это быў адзін Жылуновіч. Такія ж містыфікацыі ў той жа самы час на пачатку 20-го стагоддзя характэрныя і для рускай літаратуры. Валерый Брусаў выпускае зборнік «Сімвалісты»,
у якіх все вершы напісаў ён сам, але трэба было зрабіць выгляд, што іх шмат, каб стварылася ўражанне, што сімвалістаў вялікая колькасць, да, каб не было сорамна перад суседзямі. То бок гэта такая даволі звычайная рэч для літаратуры, і на сёння мы можам згадаць яшчэ не адну містыфікацыю у межах сваёй культуры, але вось гэтая карцінка, калі ў Лондане ўжо 20 гадоў не дома, Ігнацый Яцкоўскі і Юльян Ляскоўскі, сустрэчыся недзе пасярэдзіне свайго такога беспрытульнага эмігранцкага быту, ствараюць першага беларускага паэта для будучай літаратуры. Мы можам на гэтым сюжэце пабудаваць вялікую колькасць сваіх сюжэтаў, выкарыстаўшы і цяперашні свой асабісты досвед. Мы можам зразумець, што імі кіравала, пра што яны марылі, чаго яны хацелі, якія пачуцці былі разам з імі, калі яны прыдумвалі свайго хлопчыка, які стаіць пасярод вялікае мора, тут паўстаўшыя сяляне, тут збянтэжаны пан, тут войскі, якія прыгналі ў Крушын, а ён чытае: «Зайграй, зайграй, хлопча малы, ці ў скрыпачку, ці ў цымбалы, а я заграю ў дуду, бо ў Крушыне жыць не буду». Гэта адзін з самых прыўкрасных сюжэтаў, з якога вырастае разуменне будучай Беларусі, краіны, якая вельмі падобная на гэтага створанага дзядзькамі Паўлюка Багрыма.